Яна, застаўся толькі один маленечкі гадзіннік. Добрый вечер. Прывітанне, Яна. Топа, а чаму у нас усё цікае? І навошта табе столькі гадзіннікаў адразу? Калі гадзіннік цікае, значыць, ён працуе. А калі столькі гадзіннікаў тут, значыць, яны ўсе мне патрэбныя. Зразумела? І не вельмі. А чаму ўсе розны час паказваюць? Яны што, зламаныя? А вось тут ты не здагадалася. Яны ў мяне самыя дакладныя. Я эксперымент праводжу. Гадзіннікавы? Ну, лічы, што так. Ой, я вельмі люблю розныя эксперыменты. Навучы мяне, а? Добра. Толькі ты пакуль што ўсім пра эксперымент не расказвай, таму што ўсе пачнуць за мной паўтараць. Што ты? Я нікому. Я умею трымаць язык за зубамі. Добра, вось і трымай. Я, Янка, вырашыў затрымаць час. Ой, а навошта? Ну як навошта? Вось глядзі. Я заўсёды не паспяваю нагуляцца з цацкамі. А цяпер, калі перавёў стрэлкі назад, магу яшчэ некалькі гадзін гуляць. Ой, здорово ты придумал! У Топы разумная голова. Топочка, а што ты будзеш рабіць, калі стрэлкі зноў пакажуць, што трэба гульні завяршаць ды цацкі збіраць? Возьму, да яшчэ раз іх адкручу назад. І гадзіннік зноў будзе паказваць, што надышоў час для гульняў. Здорово! Які ты разумны, Ой, я Топочка! такі. Дзякуй, што навучыў. Цяпер і я так заўсёды рабіць буду. Давай гуляць! Давай! Добрый вечер, мои маленькие. Прывітанне, феечка! Так вось дзе нашы гадзіннікі, а я шукаю, знайсці не магу. А мы гуляем. Мы гуляем! З гадзіннікамі? Хіба можна з імі гуляць? Гэта ж дакладны механізм. Ось зламаюцца гадзіннікі, і мы будзем паўсюль спазняцца. Ці наадварот, прыходзіць значна раней. Не хвалюйцеся, феечка. Я ў гадзінніках разбіраюся. Топа з імі эксперымент праводзіць. Ого, які такі эксперымент? Ян, я ж прасіў нікому не гаварыць. А я нікому не гавару, я толькі феечцы і ўсё. Дык што вы тут з гадзіннікамі задумалі? І чаму яны ўсе розны час паказваюць? Яны паказваюць час якраз той, што трэба. Час для гульняў. Але на самай справе трэба скончыць гульні і рыхтавацца да сну. А вось і не, мы час затрымалі і яшчэ некалькі гадзін можам гуляць і весяліцца. Якія вы разумненькія. Мы такія. Але гэта я першы прыдумаў. Праўда, я малайчына. Ой, яшчэ які. Але калі вы час затрымалі, я таксама яго затрымаю. І вы будзем разам яшчэ больш гуляць. А спаць вы не збіраецеся? Збіраемся, але потым, калі нагуляемся з цацкай. Усё зразумела. Вы затрымалі час, а я затрымаю цікавы сон. Як? Мы ляжам спаць і не ўбачым сон? Менавіта так ён трошкі затрымаецца. А так нельга. Дзеці павінны бачыць цікавыя сны. Пасля іх цікавей раніцай прачынацца. Настрой тады бадзёры становіцца. Настрой, кажаце? Але вы час затрымаеце, і Сонейка не будзе ведаць, калі яму прачнуцца. І што атрымаецца? Нічога. Вы прачнецеся, а Сонейка спіць і ўставаць не збіраецца. Цёмна вакол, і ўсе спяць, і дрэвы, і птушкі, і нават кветкі на падваконніку. А мы пачнём крычаць: «Сонейка, прачынайся!» О, ці будильнік уключым. У мяне ёсць адзін такі вельмі гучны. Ну, калі вы час затрымалі для сваіх вясёлых гульняў, Сонейка можа затрымаць яго для свайго цікавага сну. Топа, трэба нешта другое прыдумаць, каб больш паспяваць. І стрэлкі гадзіннікаў не круціць. Ведаеш што, Яночка, калі ты такая разумная, ты і прыдумвай.
Я лічу, каб паспяваць у 2 разы больш, трэба ўсё рабіць у 2 разы хутчэй. Это як? Хутенька пагуляць, потым хутенька павячэраць, ням-ням-ням-ням-ням, а потым паспець яшчэ пагуляць. Не атрымаецца, Яночка. Трэба бегаць хутчэй за секундную стрэлку на гадзінніку. Прабач, Яночка, але я так паскарацца не хачу. Я топа і буду павольна топаць, а не бегаць, як мядзведзь лятун. Феечка, падкажыце нам, калі ласка, як усё паспяваць і пры гэтым час не затрымліваць. Ну, добра, раскажу, чаму я усюды паспяваю і нікуды не спазняюся. Напэўна, у вас чароўны гадзіннік ёсць. Вядома, чароўны гадзіннік у мяне ёсць, але справа зусім не ў ім. А ў чым тады? У мяне ёсць звычайны нататнік, у які я записываю усе важныя справы, якія мне трэба зрабіць. І на ўсе справы часу хапае. Я у нататніку ўсё пазначаю, і ён дапамагае мне час разлічыць. Такі маленькі нататнік. Топачка, ты можаш сабе больше ўзяць, але галоўнае ўсё правільна распланаваць. А вось тым, хто яшчэ літар не ведае, як усё запісаць? А можна намаляваць, а яшчэ лепш у дарослых спытаць. Яны ведаюць, калі час гуляць, калі снедаць, а калі і спаць класціся. Добра, Феечка, я вас буду слухаць. І я! Тады нагадваю, што зараз час глядзець мультфільм. Самы цудоўны час! Давайте глядзець! Давайте. Ну а зараз, мае маленькія, надышоў час чысціць зубкі, мыць тваракі і класціся спаць. А потым прыйдзе час самых цікавых сноў. Ой, пабеглі глядзець! Пабеглі. Добрай ночы, мае маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае.